Другая кніга цароў, раздзел 8. Сталася ж па гэтых падзеях, што Давід разбіў філістынцаў і змусіў іх падпарадкавацца яму. І ўзяў Давід з рук філістынцаў Гэт і гарады яго. І разбіў ён маабцаў і змерыў іх вяроўкаю, паклаўшы іх на зямлю. 2 вяроўкі адмяраў для тых, што мелі быць забітыя, а 1 вяроўку для тых, якія мелі застацца жывымі. І сталася, што маабцы зрабіліся нявольнікамі Давіда і прыносілі яму даніну. І пабіў таксама Давід Ададазера, сына Рагоба, сына Собы, калі той пайшоў, каб аднавіць валадаранне сваё над ракой Эўфрат. І Давід, узяўшы ў яго 1700 коннікаў і 20 000 пяхоты, адрэзаў сухажыллі ва ўсіх коней калясніц, а сабе пакінуў з іх 100 калясніц. А калі Арам з Дамаска прыйшоў, каб прынесці дапамогу Ададазеру, цару Собы, Давід пабіў у Арама 22 000 чалавек. І паставіў Давід гарнізоны ў Араме Дамаска. І Арам быў падпарадкаваны Давіду і прыносіў яму даніну. І Господ дапамагаў Давіду ва ўсім, што ён рабіў. І ўзяў Давід залатую зброю, якую мелі паслугачы Ададазера, і прынёс яе ў Іерусалім. І з гарадоў Ададазера, Тэбаха і Баратая ўзяў цар Давід вельмі шмат медзі. І пачуў цар Эмата той, што Давід перамог усё войска Ададазера. І паслаў той сына свайго Адарама да цара Давіда, каб прывітаць яго, прыносячы віншаванні і падзякаваць яму, што ваяваў з Ададазерам і пабіў яго, бо ворагам быў той Ададазеру. І прывёз падарункі Адарам, посуд срэбраны і посуд залаты, а таксама посуд медны, які цар Давід асвяціў для Господа разам са срэбрам і золатам, якое забраў ён ва ўсіх упакораных народаў. У Арама маабцаў, сыноў Амона, філістынцаў, амалекаў і з рук Ададазера, сына Рагоба, цара Собы. Таксама праславіў Давід імя сваё, калі, вяртаючыся, пабіў эдомцаў у саляным лагу, забіўшы 18 000 чалавек. І паставіў ён у Эдоме гарнізоны, і ўвесь Эдом стаў нявольнікам Давіда. І Господ дапамагаў Давіду ва ўсім, што ён рабіў. І Давід цараваў над усім Ізраілем, таксама Давід спраўляў суд і справядлівасць над усім сваім народам. А Йоаб, сын Царуі, быў над войскам, а Язафат, сын Ахілуда, быў загадчыкам. І Садок, сын Ахітуба, і Абіятар, сын Ахімлеха, былі святарамі. І Сарая быў пісарам. А Баная, сын Йояды, быў над харэтамі і фелетамі, а сыны Давіда былі падручнымі цара.